Вітаю всіх сябры. Я Олесь Соболевский, корреспондент интернет-видання 6 Бай, ну, позаштатний корреспондент, так скажем. Ось ви мяне ведаеце, напэўна, я вёў стрымы з сёлетніх акцый всяких, маршаў, мітынгаў, вось прямыя эфіры вёў. Можа быць, вы сёння ўжо бачылі такую інфармацыю, што мяне выклікалі як сведку па крымінальнай справе. Справа тычыцца падпалу аўтамабіля супрацоўніка міліцыі. Гэта падзея адбылася месяц таму прыкладна па вуліцы, дакладней завулку Урожайнаму. Гэта вось зараз мы якраз тут і знаходзімся. Зараз я так трошки камеру паверну. Вось тут за маёй спиной дом 6А, і вось якраз у гэтым месцы где-то прыкладна тут і адбывалася гэта падзея. Ёсць відэо МЧС нашага Магілёўскага, як все гэта адбывалася. А сёння зранку трошки падлумачу, да мяне ўжо 7 гадзін раніцы настойліва грукаліся ў дзверы супрацоўнікі міліцыі. Як вы ведаеце, у нас такая сітуацыя, што зараз да любога могуць уламіцца, зрабіць вобшук без усялякіх нагодаў, канфіскаваць, ну, ці, скажем так, із'яць тэхніку, тэлефоны і все такое іншае. Вось таму я звычайна на такія нейкія не вядуся правакацыі. Калі ёсць нагода мяне выклікаць там у міліцыю, у суд, ёсць варыянт даслаць позву, там патэлефанаваць, прыслаць смс-ку. Ну, вось як вы, напэўна, таксама ведаеце, што мяне ўжо двойчы судзілі за ўдзел у так званых акцыях і за так званы ўдзел, калі я проста вёў трансляцыі ці рабіў рэпартажы, а мяне проста затрымлівалі так брутальна, скажем так, прямо падчас прямых эфіраў. Вось, і ну і вы ведаеце, што адбываецца зараз і ў Мінску, і ў Магілёве, калі супрацоўнікі прыходзяць проста дадому да актывістаў з-за таго, што там вісяць чырвона-белыя майкі на балконе і забіраюць і апаратуру, і камп'ютары, і тэлефоны. Вось таму адпаведна я так вось сябе павёў. Ну, па-першае, я пачаў сазванівацца з адвакатам, але гэта вельмі рана было. Я цянуў час, каб все ж таки дазваніцца, каб адвакат, ну, неяк мог мне дапамагчы, пад'ехаць да мяне. І все ж таки, ну, дверь я так не адкрыў. Ну, я дачакаўся свайго адваката, і мы разам з ім паехалі ў наш кастрычніцкі раунд. Я яшчэ дадам, што той міліцыянт, які да мяне грукаўся, ён некалькі разоў, ну, сваю інфармацыю, скажем так, блытаў. То есть спачатку ён казаў, што мне трэба по павесткі перадаць мне павестку ў наш кастрычніцкі раунд. Потым ён ужо казаў, што гэта павестка ў следчы камітэт і што мяне трэба даставіць туды ў следчы камітэт. Але ўсё ж такі, в канцы канцоў, ён сказаў, што павестка, ну, мне трэба будзе прыйсці ў 10 гадзінаў раніцы ў кастрычніцкі раунд, дзе мяне дапытаюць у якасці сведкі вось па гэтай крымінальнай справе. Мы з адвакатам наведалі кастрычніцкі раунд. Вось мяне там, ну, не сказаць, чтоб доўга, але, ну, паўгадзіны, напэўна, мяне апытвалі, дзе я быў у той дзень, а гэта было 13 кастрычніка. Потым дапытвалі, якімі месенджерамі, якімі соцсеткамі я карыстаюсь, пад якімі імінамі. Ну, вось такія падрабязнасці. Але я, в прынцыпе ж, не нейкі крымінальны аўтарытэт, не злачынца. Я звычайны грамадзянін, тым больш журналіст. Вся моя дзейнасць адкрытая. Я ёсць у соцсетках, як Олесь Соболевский или як Александр Соболевский. Я ніяк сваю дзейнасць не хаваю. Вось. Ну і пакуль што, ну, вось прайшло гэта апытанне як сведкі, склалі такі невялічкі пратакол, ну і пакуль мяне адпусцілі. Ніякіх такіх дзеянняў з маім тэлефонам, з маімі іншымі нейкімі такімі прыладамі не было. Ну, пакуль што я спадзяюсь, што гэта на гэтым, ну, я думаю, што, конечно, гэта справа на гэтым не закончыцца. Вось. Але што я хочу сказаць, што ўсё ж такі такія факты, вось тое, што я ўжо назваў і пра актывістаў, і пра журналістаў, гэта проста такі, ну, наўпроставы ціск на людзей, якія робяць сваю незалежную справу, якія не паддаюцца на нейкія такія вось правакацыі, якія, ну,
сумленныя просто людзі, і ў наш такі час яны вось прадстаўнікі ўлады, прадстаўнікі сілавікоў вось іх пытаюцца, ну, нас пытаюцца паказаць нейкімі такімі злачынцамі, быццам мы нейкія арганізатары, падазраюць нас вось у такіх справах, хаця цалкам верагодна, што, ну, калі там паглядзець гэтае відэо, цалкам верагодна, што там просто можа быць нават і было самаўзгаранне там праводкі, ну, я не ведаю, хто у нас у Магілёве можа быць такі радыкал, які сапраўды вырашыў вось на такую вось, ну, брутальную акцыю на падпал машыны супрацоўніка, бо, ну, відавочна, што весь сілавы апарат у нас заточаны на тое, каб выкрываць усе такія злачынцы і злачынствы, і вельмі, ну, малаверагодна, што людзей такіх не адшукаюць, ну, калі гэта сапраўды такая ёсць сітуацыя, да, не адшукаюць і не пакараюць, прычым максімальна. Вось. А хужэй за ўсё, конечно, хужэй за ўсё, што цалкам верагодна, што я таксама не выключаю, што такія акцыі могуць быць просто справакаваны наўмысна, да, самімі, магчыма, супрацоўнікамі, якія просто хочуць, вось, скажем так, завесці нейкую справу, ну, зрабіць вось такі ціск на актывістаў, на журналістаў, замяшаць іх у такіх справах, і цалкам верагодна, што ў некаторых выпадках могуць быць нават такія прысуды цалкам неабгрунтаваныя. Я думаю, што не варта паддавацца на такія правакацыі, варта сябе весці ўпэўнена, самаўпэўнена і быць спакойным. Ну, адпаведна, некія прымяняць захады, каб, ну, вось, можна было ў час дамовіцца з адвакатам, бо ўсё ж такі не заўсёды нейкія такія нюансы юрыдычныя можна ведаць, і адвакат можа быць больш карысным у такіх справах пры сустрэчах і пры допытах з супрацоўнікамі міліцыі, каб ўсё ж такі сябе хоць неяк абараніць. Вось. І, ну, і ўсё ж такі быць больш асцярожным, скажам, з гэтымі ж соцсеткамі, што таксама я не выключаю нейкія правакацыйныя пасты, скажам так, ці заклікі ў нейкіх дваравых чатах якіх-небудзь, скажам, ну, падстаўных такіх асобаў, да, і калі з такімі асобамі спісвацца там ці падтрымліваць такія заклікі, то таксама можна нарвацца на вельмі вялікія непрыемнасці. Так што будьце асцярожнымі, беражыце сябе і дзякуй за ўвагу.